Трэцяя кніга цароў, раздзел 11. А цар Саламон пакахаў шматлікіх іншаземных жанчын, апрача дачкі фараона, і магабак, і аманіцянак, і адомак, і сідонак, і хетэек. З тых народаў, пра якіх Господ загадаў ізраільцам: не ўваходзьце да іх, і яны хай не ўваходзяць да вас, бо напэўна яны адвернуць сэрцы вашы, так што вы пойдзеце за багамі іх. Такім чынам, да іх прыхіліўся Саламон каханнем. І меў ён 700 жонак, як царыц, і 300 наложніц, і жонкі яго прывабілі сэрца яго. І калі быў ён ужо стары, папсавана было сэрца яго пра жонак, каб пайшоў ён за чужымі багамі, і сэрца яго не было адданае Господа Богу свайму, як сэрца Давіда, бацькі яго. Але стаў Саламон служыць Астарце, багіні сідонцаў, і Мелькому, ідалу аманіцян. І рабіў Саламон тое, што не падабалася Господу, і не ішоў за Господам, як Давід, бацька яго. І нават збудаваў Саламон ахвярнік Хамосу, ідалу Маабіцянскаму, на гары насупраць Ярузаліма, і Мелькому, ідалу сыноў Амона. Тое ж самае зрабіў ён усім сваім жонкам-чужынкам, якія курылі духмяныя рэчывы і укладалі ахвяры сваім багам. Аддык разгневаўся Господ на Саламона за тое, што адвярнуў ён душу сваю ад Господа Бога Ізраіля, які з'яўляўся яму двойчы, і забараняў яму хадзіць за чужымі багамі, і ён не пільнаваў таго, што загадаў яму Господ. Тады сказаў Господ Саламону: за тое, што ты маеш гэта ў сябе і не захаваў запавету майго і загадаў маіх, якія даў табе, я забяру царства тваё ад цябе і аддам яго паслугачу твайму. У дні твае, аднак, не зраблю гэта. Дзеля Давіда, бацькі твайго, з рукі сына твайго забяру яго. І не ўсе царства забяру, але адно калена дам сыну твайму дзеля Давіда, паслугача майго, і дзеля Ярузаліма, які я выбраў. І паставіў Господ супраціўніка Саламону Адада, эдомца з царскага роду ў Эдоме. Калі Давід перамог Эдом, і Йоаб, кіраўнік войска, прыйшоў хаваць забітых, а ён забіў усіх мужчын эдомскіх. Бо быў там Эаб, і ўсе ізраільцы 6 месяцаў, як пакуль не забілі ўвесь род мужчынскі ў Эдоме. Сам Адад разам з людзьмі Эдома, з паслугачамі бацькі яго, уцяклі ў Егіпет, а Адад быў яшчэ малым хлопцам. І калі яны выйшлі з Мадыяна, то прыбылі ў Паран і ўзялі з сабой людзей з Парана і прыйшлі ў Егіпет да фараона, цара егіпецкага, які і даў ім дом, яду і выдзеліў землю. І знайшоў Адад такую вялікую ласку ў фараона, што ён даў яму жонку-сястру жонкі сваёй, сястру царыцы Тапнес. І сястра Тапнес нарадзіла яму сына Генубата. І Тапнес выгадавала яго ў доме фараона, і жыў Генубат у фараона разам з сынамі яго. І калі Адад даведаўся ў Егіпце, што Давід заснуў з бацькамі сваімі і што памёр Эаб, кіраўнік войска, сказаў ён фараону: дазволь мне вярнуцца ў землю сваю. І фараон сказаў яму: ці табе чаго не хапае ў мяне, што ты хочаш ісці ў зямлю сваю? Ён адказаў: усяго мне стае, але прашу, адпусці мяне. Бог паставіў таксама супраціўніка Саламону Разона, сына Эліяды, які ўцёк ад Ададзера, цара Собы, гаспадара свайго. Ён сабраў да сябе людзей і стаўся правадыром банды, калі Давід забіваў іх. Яны пашлі ў Дамаск і там абжыліся і панавалі ў Дамаску. І быў ён ворагам Ізраіля ва ўсе дні Саламона, і гэта з той злосцю, што была ў Адада. І ненавідзеў ён Ізраіля, і панаваў ён у Сырыі. Таксама Рабам, сын Набата, Эфраімец, Сарэды, паслугач Саламона, імя маці яго Сарва, удава, падняў руку на цара. І вось такая была прычына бунту супраць яго. Саламон пабудаваў Мэла і ўраўнаваў вылам у муры ў горадзе Давіда, бацькі свайго.
А Ерабам быў чалавекам адважным і дужым, і Саламон, бачачы здольнага юнака, паставіў яго надгляднікам над работамі ўсяго дому Язэпа. Такім чынам, здарылася ў той час, што Ерабам выйшаў з Іерусаліма і спаткаў яго на дарозе прарок Ахія, Сіла, апрануты ў новы плашч, а толькі і яны адны былі ў полі. І зняў Ахія свой новы плашч, які быў на ім, раздзёр яго на 12 частак і сказаў Ерабаму: «Вазьмі сабе 10 частак, бо вось што кажа Господ Бог Ізраіля: вось я вырву царства з рукі Саламона і дам табе 10 пакаленняў, і толькі одно пакаленне застанецца яму дзеля паслугача майго Давіда і дзеля горада Іерусаліма, які я выбраў з усіх пакаленняў Ізраіля. Бо яны пакінулі мяне і пакланяліся Астарце багіні сідонцаў, і Хамасу богу Мэаба, і Мелькому богу сыноў Амона, і не хадзілі шляхамі маімі, каб чыніць справядлівасць перада мною і не спаўняць загады мае і прыказанні, як Давід, бацька яго. І я не заберу з рукі яго ўсе царства, але пакіну яго кіраўніком ва ўсе дні жыцця яго дзеля Давіда, паслугача майго, якога я выбраў, які захоўваў настаўленні мае і загады мае. І забяру я царства з рукі сына яго і дам табе 10 пакаленняў. А сыну яго я пакіну одно пакаленне, каб заставаўся светач Давіда, паслугача майго, перад абліччам маім ва ўсе дні у горадзе Іерусаліме, які я выбраў, каб прыбывала там імя маё. А цябе я прыму, і ты будзеш цараваць над усім, чаго пажадае душа твая, і будзеш царом над Ізраілем. Такім чынам, калі ты будзеш слухацца ва ўсім, што я загадаю табе, і будзеш хадзіць шляхамі маімі, і будзеш рабіць, што справядліва ў вачах маіх, пільнуючы прыказанні мае загады, як рабіў Давід, паслугач мой, я буду з табою і збудую табе дом моцны, як пабудаваў Давіду, і перадам табе Ізраіль. І акрамя таго, вынішчу нашчадкаў Давіда, але не на ўсе дні. Такім чынам, Саламон хацеў забіць Ерабама, які ўстаў і ўцёк у Егіпет, да Сесака, цара егіпецкага, і быў у Егіпце аж да смерці Саламона. А іншыя дзеянні Саламона, усё, што ён рабіў, і мудрасць яго, вось усё гэта апісана ў кнізе дзеянняў Саламона. Саламон цараваў над усім Ізраілем і Іерусаліме 40 гадоў. І супачыў Саламон з бацькамі сваімі і быў пахаваны ў горадзе Давіда, бацькі свайго, і пачаў цараваць замест яго сын яго Раваам.